Ну как тут можно не любоваться Александром Григорьевичем, а? Ну как можно не любоваться? Спасает свой народ, спасает, не дает убивать мужчин. Ответ. Президенты, они это понимают. Поэтому давайте, ребята, договариваться. Надо договариваться существенно. Не надо пылить, не надо кричать, не надо пытаться в морду по-русски ударить там и так далее. Ну, давайте по-человечески. Вот понимая, что такое Россия и что такое мы. Тоже понимание есть. Втягиваться в войну нам не нужно. И не надо нас тут подталкивать к тому, что Борис Вячеславович организовывает процесс, чтобы нас втянуть в войну. Слушайте, мы с президентом России тысячу раз обсуждали эту тему. Ну как воевать против украинцев здесь, если с той стороны территориальные войска в основном? Мы что, будем этих механизаторов, доярок и рабочих ребят стрелять, которые не хотят воевать с белорусами? Мы также не хотим с украинцами воевать. Поэтому наша позиция, Андрей, чтобы ты понимал, миролюбивая. Но в любой ситуации мы будем с Россией рядом. Мы этим очень дорожим, Александр Григорьевич. Ну, это иначе быть не может. Слушайте, мы понимаем, что может быть, если Запад опять сюда влезет и победит. Я не говорю про Украину. Ну какая Украина? Не про Украину речь. Мы понимаем, с кем мы воюем сегодня. Хотят мира? Давайте договариваться по существу. Нам война не нужна. Нам и земель хватает, и экономики нашей хватает, и проблем хватает. Поэтому никакой конфронтации, не надо тут пылить. Я это говорю о том, чтобы вы понимали мою позицию. Я ее не скрываю. Мир и только мир. Но с полной гарантией, что они не будут с нами играться и, как Путин говорит в очередной раз, не смогут нас обмануть. Потому что обман России – это прежде всего ударит по Беларуси. Мы на переднем крае нашего Отечества. Мы это прекрасно понимаем. Поэтому мы хотим, чтобы Украина сегодня, Андрей, Украина сегодня разменная карта в большой игре. Дело совсем не в Украине. Знаешь, в чем дело и кто с кем борется в конечном итоге. Поэтому надо тут разобраться и где-то свои интересы кому-то продвигать. Ни нам, ни России это не надо. Вось і пачалася тая самая доўгатэрміновая камандзіроўка Лукашэнкі. Ні ў Аман, ні ў Інданезію, канешне, ў Расею, як і чакалася, да Пуціна. Это самая складаная камандзіроўка ў жыцці Лукашэнкі. Вельмі складана было ў верасні 20-го года, калі ў Беларусі здарыліся пратэсты. План расейцаў тады быў скінуць Лукашэнку, но калі людзі выйшлі з бел-чырвона-белымі нацыянальнымі сцягамі, усё хутка перайгралі, так, каб яго пакінуць і пры ім зачышчаць беларускі плацдарм. Ну, як мы і чакалі, Лукашэнка прыляцеў у нейкае сакральнае месца на Валдай, як аказалася, мы гадалі, это Валдай ці Валаам. У мяне выйшла праграма з Зянонам Пазняком, легендарным беларускім палітыкам, які і Лукашэнку ведае як аблупленага, і расейцаў. Ён папярэдзіў, што Лукашэнку будуць ламаць хрыбет падчас сустрэчы з Пуціным, вот якая зараз адбываецца. Яго будуць апрацоўваць, магчыма, будуць нейкія акультныя рэчы. Там жа ж вот бывала на Валдаі, Пуцін разам з Шайгу там маліліся травам, там нейкім камяням, містычныя акультныя рэчы. Чаго хочуць расейцы? А што там будзе абмяркоўвацца? А мы таксама пра гэта ведаем. У Расеі справы дрэнь, адбываецца ізаляцыя Крыма, паліўны крызіс, гарыць Масква раз-пораз. Яны ўжо пачалі прайграваць у вайне, але Пуцін не спыняецца, не ідзе на мір, бо ведае, што ёсць ядзерная карта. Зараз яны спрабуюць справакаваць канфлікт паміж Беларусю і Украінай, неяк замітаваць гэты канфлікт, каб скарыстаць гэта як нагоду для ўвядзення кантынгента ў Беларусь, а потым з Беларусі ударыць па Ўкраіне ядзернай зброяй. Вось гэта зараз пытанне выжывання пуцінскага рэжыма. І на гэта Пуцін Лукашэнку спрабуе пераламаць. А з іншага боку, насамрэч, і украінцы гатовыя на радыкальныя меры. Па-рознаму можна ставіцца, ёсць меркаванне, што это неправільная стратэгія Украіны. Але факт ёсць факт. Яны патрабуюць: прыбірайце рэтранслятары, не пастаўляйце нафту, там бензін і дызпаліва ў Расею, не рабіце зброю для расейцаў, зброю, якая забівае украінцаў. Іначай будуць прынятыя меры. І вось так і Лукашэнка, і Беларусь апынуліся паміж молатам і кавадлам. Каб замірыцца з Украінай, патрэбна выконваць гэтае патрабаванне. Вот такая далікатная сітуацыя. Але з усіх там палітыкаў от менавіта Лукашэнка — это той жучара, які можа паспрабаваць сітуацыя гэтай неяк выкруціцца. Але давайте будзем шчырымі, што ніхто зараз не дасць гарантыі, што Аляксандр Рыгоравіч вернецца з гэтай камандзіроўкі жывым. Хутчэй за ўсё, вернецца. Ну вось, пачынаюць адбывацца ключавыя падзеі.